Каб новы год прайшоў бяспечна. У Беларуси забаронена выкарыстанне і продаж большасці відаў піратэхнікі. Пад абмежаванне трапілі салюты, ракеты, петарды. Іх запуск у грамадскіх месцах будзе расцэньвацца як парушэнне правапарадку. Неасцярожнасць пры абыходжанні з феерверкамі можа прывесці да нежаданых наступстваў, траўмаў або пажараў. Напярэдадні свята ўратаўнікі нагадваюць жыхарам паўночнага рэгіёна правілы бяспекі. Яны ёсць нават для ўпрыгожвання навагодняй ёлкі. Установленную дома ель нужно украшать только игрушками из негорючих материалов. Категорически запрещается использовать бумагу, вату и свечи, а также пользоваться вблизи ели открытым огнем, в том числе бенгальскими огнями. Использовать гирлянды нужно в строгом соответствии с инструкцией по эксплуатации и ни в коем случае от них не отступать. Самое важное – не оставлять гирлянды включенными в сеть на ночь и при выходе из дома. Обязательно нужно помнить и о правилах безопасности при использовании пиротехнических изделий. Не допускайте беспечности, берегите себя и своих близких, соблюдайте правила пожарной безопасности. А в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Падчас навагодніх святаў цяпер можна выкарыстоўваць толькі самыя простыя хлапушкі, бенгальскія агні і тортавыя фантаны. І нават пры іх прымяненні ратаўнікі заклікаюць асаблівую увагу звярнуць на бяспеку дзяцей.